Мае вам шчырыя вітанні. Сёння наша вандроўка распачынаецца тут, у Ельску на Гомельшчыне. Паездзім па розных навакольных вёсках. Так што не будзем марнаваць часу, распачынаем рух наперад у мінулае. Там девка по грибы хотела, зеленому раю заблудила. У Ельскім раёне святы заўжды ладзяцца з размахам. Нам пашчасціла пабываць на купаллі ў самых розных вёсках. Приблудила в зеленому дубу, ой, тут же я ночевать и буду, ой, тут же я ночевать и буду. Я и думала, что дуб зелененький, а что там стоя, козак молоденький, а что там стоя, козак молоденький. Ты, козаче, молодый гультаю, и выведь меня зеленого гаю, выведь меня зеленого гаю. Девка по грибы ходила, в зеленым гаю заблудила. Цюк-дзяцюк гаворыць у народзе, што перакладаецца на рускую мову як легка на паміне, лёгак на паміне. Дык вось, калі вы дзесьці пачулі добрую беларускую песню, хутка побач з ёй з'явіцца Ірына Дарафеева, каб зрабіць з добрай песні цудоўную. Ірына Дарафеева сёння у нас у студии. Ира, добрый день, рад тебя видеть. Всегда испытываю радостное волнение в предвкушении чего-то чудесного, когда мы с тобой работаем. Спасибо, Сережа. Это взаимно. Как тебе песня, которую ребята нам привезли из своей творческой командировки? Мне она очень нравится, очень самобытная, с очень глубоким смыслом, жизненным. А самое главное, что она веселая. Я уже набросал аранжировку. Давай послушаем и попробуем ее петь. Як заўжды, праз пэўны час ад нашага падарожжа збіраемся ў сталічнай студыі. Будзем узгадваць купалле ў Ельскім раёне і паралельна нанова аздабляць даўнішнюю песню. Гэтым і зоймуцца кампазітар Сергей Сухамлін і спявачка Ірына Дарафеева. Ірына Дарафеева – заслужаная артыстка Рэспублікі Беларусь, дацэнт кафедры мастацтва эстрады Беларускага дзяржаўнага універсітэта культуры і мастацтваў. У 1995 годзе супольна з прадзюсарам Юрыем Савашам стварыла ўласныя тэатры песні. У якасці мастацкага кіраўніка выключна сіламі студэнтаў універсітэта паставіла 2 мюзіклы на музыку Кіма Брэйдбурга. 12 ліпеня 2019 у межах міжнароднага фестывалю мастацтва ў Славянскі базар у Віцебску пройдзе сольны юбілейны канцэрт спявачкі, прымеркаваны да 25-годдзя творчай дзейнасці. Родится
Пане, дай снова на покой. Унучка моя, ты ж ведаешь, что завтра Троица, и мы пришли собирать рослины, каб их осветить у церкви. Ведаю, бабушка. Вот это мята. Мята – это вельми мудрая трава. Перед Троицей збираюць мяту, дикая мята ёсць, и ёсць свойская. Так ось дикую мяту у церкве освячаюць, а потом у ёй деток малых купаюць, каб яны былі спокойныя. У церкве мяту свяцілі, чабор свяцілі, аир, любісток свяцілі. Вось нам трэба з тобой найти чабор. У гэтых местах ён расце. Господи, благослови небо бацько, земля матка. Ты эту расліну вырастила. Дазволь яе узяці на лячэнне, на здароўе. Ты так вот ціхенька адрываеш, калі яе мала, ты много не бярэш. Калі кветку зрываеш, кажы, зрываю кветку, пакідаю корань. А калі лістики, скажи, зрываю лістики, пакідаю корань. І далей расці, і людям карысць нясі. У жанчыне у асаблівыя дні забаранялася хадзіць у лес. Калі жанчына не можна ў такія дні ў церкву ісці, то не можна і збіраць лекавыя расліны. Спярша мы завіталі ў Санюкі, дзе распачнуцца купальскія гулянні. А я пакуль распавяду вам ці то легенду, ці то праўду пра заснаванне вёскі. Кажуць, жыў на свеце чалавек, памянуўшцы Санюк, вудзіў рыбу. Аднойчы заўважыў, што вада ў тутэйшай рэчцы мытва жаўтаватая, а дно пакрыта жалезнай рудой. Тады і вырашыў ён пасяліцца з сям'ёй непадалёк ад рэчкі, каб здабываць і пераплаўляць руду. Пасля апрацоўкі атрымліваўся жужаль, якім пасыпалі дарогу. У збудаванай кузні кавалі розныя прылады працы. Адсюль быццам і пайшла назва вёскі – Санюкі. Ой, пойдем, сестрыцы, под ясную зорницу, ночь малая, ты купальная, ночь малая, ты купальная. Наберем, сестрыцы, желтого песочку, играй солнца, и зарою, играй солнца, и зарою. Посыпем, сестрицы, в тапки под окенцем, ночь малая, ты купальная, ночь малая, ты купальная. Зараз мы з тобой нарвем аіру. К Тройцы гэта было асноўное такое зелле. Мы умывалі падлогу, раскладвалі яго. Ось, аір, о, ён расце у вадзе. Бач, як ён добра пахне. Ось. Яго не можна ні з чым перапутаць, ён для лячэння. І дзяўчаты мылі галаву гэтым з корня адварам или з гэтымі, бач, як яго. Такія косы у цябе будуць, як будзеш мыць аірам, хорошыя, такія доўгія. Яго церкві асвячалі, і ён лічыўся, што злых духаў праганяе. У хаце расцілалі яго, і па хаце ішоў такі дух прыемны, і ніякі злы дух ужо не мог пераступіць парога. А яшчэ, моя голубка, трэба палынь. Ось, о, ось палынь. Палынь такая вот, гэта таксама палынь, называецца Чарнобыль яна, чарнобыльнік. А гэта вот серабрыстая палынь. Яна так ад нечыстай сілы добра защищае. Вот. І є людзі, некаторыя перад парогам садзяць. Мы зноўку вяртаемся з мінулага ў сапраўднасць. Варта асабліва адзначыць пэўных людзей, якімі ганарыцца ельская зямля. Людміла Глухатаренко, што загадвае Санюкоўскім сельскім клубам-бібліятэкай, не толькі займаецца захаваннем мясцовага фальклору, але і з'яўляецца носьбітам традыцыйных ведаў і практык, звязаных з выкарыстаннем зёлак. Рыгор Бабчанок з Зашыр'я, член Саюза пісьменнікаў. Песні на яго верш «Возера Зашырскае» выконвае Нацыянальны акадэмічны хор Рэспублікі Беларусь імя Тітовіча. Нам жа самы час пацікавіцца, як ладзіцца справа ў кампазітара Сергея Сухамліна і спявачкі Ірыны Дарафеевай. Приблудила к зеленому дубу, ой, я тут же ночевать буду, ой, я тут же. Ваня, сделай пометочку. Хорошо. Сереж, послушай, а может быть ты бы здесь бэки свои прописал, вот именно своим голосом? Ну, ты знаешь, давай попробуем. Мне кажется, у нас голоса с тобой
будут звучать. У зеленым гаю заблудила. Да. Частично в запевах, частично в припеве. Хорошо. Пожену на яр товар вдалі, ну телята й сама стану, подивлюся, де милого хата. Сама й стану, й подивлюся, де милого хата. Його хата под горою моя, за другою чи вдужиш ти так за мною, як я за тобою. Чи ти тужиш так за мною, як я за тобою? Тужить батько, тужить маті, тужить вся родина, й чого наша родна дочка така й нещаслива. Чого наша родна дочка така й нещаслива. Бачиш, ти трави, які ми з тобою збирали, посохли, і вони чудодейную силу набыли, бо вже сьогодні купальська ніч, і цю силу чудодейную можна тепер уже на користь її вживати. Бабуля, зроби мені чай. Вельми добрий, для бодрості. Бо у мене подруги чекають уже на Ой, купання. голубка моя, ходи сюди, ходи, моя внучечка, ходи, моя красавичка. І на поді зараз ми тобі добрий чай тобі зробимо. От візьми з цієї баночки, от этих ягодок. Сюди накидай. Так, на потовчи. Кутенька. Так, зараз ми гатихо тобі добавим. Тільки нікому не кажи, чого я тобі робила. Щоб ніхто не ведав, як ти мені була самая пригожая, самая румяная, самая такая веселая будеш там. Все, зараз давай тобі. О, подір до своїх сябровок. А цяпер мы з вами прыпыняемся ў вёсцы Бабруйкі. Тут крыху пагасцюем, даведаемся багата цікавага і карыснага. Ну і, канешне, я пазнаёмлю вас з гісторыяй паселішча. Некалі ў даўнішнія часы на ўзгорку месцілася вёска, акружаная ракой, лясамі ды балотамі. Рэчку аблюбавалі бабры. Аднойчы прыйшлі ў гэты край ворагі. Яны рабавалі, забівалі людзей, палілі іх хаты. І раптам здарыўся цуд. Бабры пабудавалі праз рэчку вялікую плаціну. Вада разлілася, і ворагі не здолелі дайсці да паселішча. З таго часу вяскоўцы лічылі баброў сваімі заступнікамі, а вёску назвалі Бабруйкі. Ходила, плодила в вишневом саду, щипала, зривала червоной рожок. Щипала, зривала червоной рожок. Щипала, зривала червоной рожок. Кидала, бросала й на бистрой водой. Кидала, бросала й на бистрой водой. Пливе моя й рожа под нові ворота. Не здійся, козаче, що я сирота. Не здійся, козаче, що я сирота. Ось, сяброчки, які у нас пригожі ляльки отрималися. І сапраўды, паглядзіце, Вельмі якія цудоўныя. прыгожыя. Дівчата, а це правда, що кукла-купалка – це кукла одного дня? Правда, сапраўды так, да. А чому? І робили ее на купальне.
А зараз ми на нашу ляльку пов'яжемо стужечку і мисленно позбавимося від бід і хвороб. Ох, подай мне. На кожну біду хворобу отдельная стужечка. Пов'язуємо. Каб не болела голова. А у меня как спина не болела. Как ушли все турботы. Хай уже буду не бедна, да богатая. Забери наши беды хвороби, понеси их на чорные воды. Купалка, забери наши беды хвороби, понеси на чорные воды. И кидаем, так? Я вяртаю вас сюды ў мінскую студыю. Крыху распавяду вам пра традыцыю уласцівую Ельскаму раёну. Там на купалле рабілі лялек-купавак. Яны атаясамлівалі пачатак купанняў. Іх прыбіралі, на рукі прывязвалі стужачкі, завязваючы, у думках развітваліся з якойсьці сваёй тугою ці бядою. У прызначаны час ішлі да рэчкі і кідалі сваіх купавак у ваду, якая мела ачышчальную моц. А цяпер давайце аддаму належнае таямнічаму працэсу, што адбываецца дзякуючы Сергею Сухамліну і Ірыне Дарафеевой. Ирод, все отлично, тут вообще просто вот лучше быть не может. У нас должен быть припев, поэтому давай следующие строчки сделаем припевными. Давай с припевчика спаем. А может, вот здесь тоже пропишем какие-то фразочки? Хорошо, хорошо, хорошо. Давай тогда и здесь пропишем. Чуть-чуть, мне кажется, разнообразить. Хорошо. Ізноўку пераезд па Ельскім раёне і мы ў Зашыр'і. Тут працягнецца наше маштабнае святкаванне купаля і, канешне, паглыбленне ў гісторыю паселішча. Маецца легенда, што ў 19 стагоддзі з украінскай вёскі Чырвонка перасяліліся сюды 3 вабных юнакі – браты Рудзіцкія – Андрэй, Фёдар і Шамардзей. На радзіме жылося ім цяжка, зямлі на ўсіх не хапала. Вось і накіраваліся яны ў багаты і вольны палескі край за лепшай доляй. Пасяліліся акурат на месцы, дзе зараз і знаходзіцца Зашыр'е.
помолюся. Пречистая Маці Святой поклонюся. Святому Отцу Миколаю, великому чудотворцу. Першим разом, першим часом орлом еду, ужом поганяю, гадюкою подпиражаю, от всякого злого духа на все своє життя одв'яжуся. Вийду я у двор, у дворі вода, на воді той купіна, на купіні гадіна-та. Я ту гадіну посяку порублю, всім своїм ворогам, неприятелям на будуче життя в серці, в очах, клевету, злу біду замовляю. Господи, да поможи. Сережа, а можно мы припев повторим на коду? Да, припев у нас хитовый, поэтому повторить его нужно обязательно. Хорошо, давай с припева на коду. Оглянуся, не сеня, сиделка хлопца. Ирочка, спасибо большое. Я не сомневался, что у нас получится замечательно. Должно понравиться обязательно всем. Вы полюбите эту песню. Вот увидите. Записали, спасибо большое. Вось так годна, маляўніча і гасцінна сустракалі нас на купалі ў Ельскім раёне. Мы са свайго боку паспрабавалі аддзячыць, стварыўшы новае аблічча для даўнішняй народнай песні. Слухаем «Ой, там дзеўка па грыбы хадзіла» ў выкананні Ірыны Дарафеевай і сустракаемся праз тыдзень. Паедзем ізноўку на купалле, але ўжо ў Лельчыцкі раён. Да таго ж, усе цікаўныя могуць паглядзець і паслухаць абрады і песні ў нескарочаным варыянце на нашым YouTube-канале вось па гэтым адрасе. Убачымся! Там девка по грибы ходила, в зеленом гаю заблудила.